Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які, як звычайна, можна не толькі слухаць, але і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Ужо практычна вядома, калі пройдуць наступныя як прэзідэнцкія, так і парламенцкія выбары. Дата іх правядзення вызначыў у сваім пасланні да народа і парламента Александр Лукашенко. Найхутчэй за ўсё у лістападзе бягучага года пройдуць парламенцкія выбары, ну а прэзідэнцкія пераносіць Александр Лукашенко на ранейшы тэрмін не захацеў, і таму яны пройдуць у жніўні 2020-го. Але як рэгіёны адрэагуюць на гэтыя палітычныя кампаніі, наколькі актыўна да іх падключацца? Мы ўжо падчас нашых выбарчых эфіраў гаварылі са сталічнымі палітыкамі, якія хтосьці заявіў пра свой намер удзельнічаць у парламенцкіх, хтосьці пра удзел у прэзідэнцкіх выбарах у якасці кандыдата. Так вось, рэгіёны нам сёння прадставіць Вольга Карач, кіраўніца грамадскай кампаніі «Наш дом». Добрый дзень, спадарыня Вольга. Добрый дзень. Давайте я адразу так як кажуць, не знаю, хацеў сказаць быка за рага, але ў вашым дачыненні гэта не вельмі так пасуе, таму закосы прыгожую дзяўчыну палітыка. Вы ўжо вызначыліся, ці будзеце прымаць удзел у гэтых выбарчых кампаніях? Ведаеце, сітуацыя з гэтымі прэзідэнцкімі выбарамі, яна такая досыць цікавая, таму мы не вызначыліся. Але мы зараз вельмі моцна дыскутуем унутры нашай каманды, што рабіць, таму што вельмі ясна, што калі на мінулых прэзідэнцкіх выбарах быў такі палітычны вадападзел, калі можна так сказаць, гэта жанчына-кандыдат і мужчына-кандыдат, мужчына-прэзідэнт і кандыдат у прэзідэнта адначасова, то на гэтых выбарах ужо такога падзела відавочна не будзе, але будзе іншы падзел, і ён такі нашмат, як сказаць, такая нашмат больш цікавая палітычная інтрыга. Таму што на наш погляд, вось пункту погляда беларускіх рэгіёнаў, якраз вельмі ясна, што будзе падзел, куды ісці Беларусі. І будзе праеўрапейскі кандыдат, які ўсё ж такі мае нейкую асацыяцыю з Европай у тым ці іншым выглядзе, і будзе прарасійскі кандыдат. І самае цікавае, на наш погляд, у гэтай сітуацыі, што прарасійскім кандыдатам будзе не Александр Лукашенко, а Александр Лукашенко будзе менавіта спрабаваць гуляць на такім празападным баку. Таму як гэта будзе развівацца, гэта вельмі цікава. Вось мне адразу так дзіўна, мы заўсёды так сачылі, што вот ёсць дэмакратычны лагер, ёсць праўладныя нейкія кандыдаты ці спарринг-партнёры, як мы любім казаць. Ёсць Александр Лукашенко, які вот асобна так стаіць. І у дэмакратычным лагеры мы сачылі яшчэ, нарэшце з'явілася жанчына, кандыдат, палітык, пойдзе, і вот колькі іх будзе, спрабавалі лічыць вось зараз ужо напярэдадні гэтай кампаніі. А зараз вы кажаце, што лічыць, колькі будзе жанчын, колькі мужчын, не варта. Не мае значэння, таму што будзе вось у мінулы раз менавіта быў шанец, які, на жаль, мы так усе не скарысталі, змяніць Александра Лукашенко на нейкі новы твар, які мае пэўныя асацыяцыі з пэўнымі каштоўнасцямі. І гэта каштоўнасці, такой, калі вось у нас дзяржава выступае як такі моцны бацька, вельмі патрыархальны, на мой погляд, нават аб'юзер такі, які там усіх давіць, можа нават, калі мы кажам у нашай камандзе пра палітычны алкагалізм у пэўнай ступені, калі Александр Лукашенко, вось, тут вельмі бачныя цыклы, разумееце, вось Александр Лукашенко вядзе сябе як такі вельмі тыповы алкаголік. Ён спачатку вось разумее, што нельга там рэпрэсаваць людзей, нельга давіць, вось ён так пачынае адчуваць, што штосьці ён не тое робіць, усім абяцае, што больш рэпрэсій не будзе, будуць самыя там сапраўдныя выбары нарэшце, будзе вось самая сапраўдная лібералізацыя, і потым зрываецца. Як зрываецца вось алкаголік, які абяцае сям'е больш не піць, а потым уходзіць там у нейкі там тыднёвы
новы запой і пачынае зноў усё пачынаецца спачатку, да? І вось гэтыя цыклы яны вельмі добра бачныя, і зразумела, што вось мы з гэтымі цыкламі падыдзем і да прэзідэнцкіх выбараў. Але яшчэ раз хацела падкрэсліць, што у гэтым годзе, вось, улічваючы ўсе фактары, і менавіта вось фактар Расіі, якая пачынае ўсё больш і больш гуляць на беларускай палітычнай прасторы, то будзе менавіта такі стаяць цяжкі, але вельмі сур'ёзны выбар перад беларускім народам, куды ідзе Беларусь. І гэта не пытанне таго, што Беларусь стане там часткай Расіі, напрыклад. Тут пытанне такога стратэгічнага выбара, ці нават выбара цывілізацыі. Дзе месца Беларусі? Месца Беларусі ў Еўраазіі, вось гэтай, так? Ці месца Беларусі ў Европе? І зразумела, што варыянты могуць быць зусім розныя, але любы кандыдат, які не будзе падымаць гэтую тэму, ён проста дзесьці згубіцца, і на яго грамадства не будзе звяртаць ніякай увагі. Таму гэта не мае значэння, гэта жанчына ці мужчына, ці, я не ведаю, там транс чалавек. Мае значэнне менавіта то, вось зараз, які шлях будзе гэты кандыдат прапанаваць. І я думаю, што якраз Лукашенка будзе спрабаваць прапанаваць сысці, але у яго гэта будзе вельмі дрэнна атрымоўвацца. В сэнсе спрабаваць сысці? Я думаю, што Александр Лукашенко, ну, на мой погляд, у мінулым годзе, летам, калі Владимир Путин сустракаўся з Александром Лукашенко, все эксперты вельмі сур'ёзна і падрабязна абмяркоўвалі гэту сустрэчу, але, на мой погляд, яны не сказалі самае галоўнае, што Владимир Путин усё ж такі, мне так падаецца, прапанаваў Александру Лукашенку зрабіць тое самае, што было зроблена ў Расіі. Калі ёсць аперацыя «Прыемнік», калі Александр Лукашенко выбірае кагосьці са свайго атачэння, і гэта павінен быць хтосьці, хто не член не сям'і, не Віктор Лукашенко, не Дзіма Лукашенко, а хтосьці, хто не звязаны нейкімі там сямейнымі там вузамі. І вось, на мой погляд, Александр Лукашенко попросіў 10 дзён падумаць, і праз 10 дзён Владимир Путин ему патэлефанаваў, і потым вось разыгралася гэтая карта там з інсультамі всякімі, там нечаканымі хваробамі і гэтак далей. І Александр Лукашенко на прыемніка пайсці не можа. І гэта азначае, што Расія будзе распрацоўваць нейкія іншыя сцэнарыі, і гэтыя сцэнарыі ўжо хутчэй за ўсё Александр Лукашенко па нейкіх прычынах уключаны ён не будзе. І ў яго проста няма выхаду. Ён не можа сказаць, што ну вось Беларусь будзе сама па сабе, сам-насам, да? Так? І не ў Еўропе, і не з Расіі, а мы ідзем сваім шляхам. Гэта немагчыма, хаця б потому, што у Лукашенка проста няма грошай. Грошы патрэбны, у рэгіёнах сітуацыя вельмі дрэнная, і гэта бачна, што людзі жывуць усё горш і горш. Гэтая незадаволенасць, яна нарастае, яму патрэбны грошы, шмат грошай, каб на выбары выйсці і мець хоць нейкія шансы. Таму я думаю, што ён будзе гуляць вось гэтай картай, што прыйдзе да Европы і скажа: спасіце мяне ад Пуціна, дайце мне грошы выйграць гэтыя выбары, і я буду з вамі. А у Расіі будзе нейкі іншы сцэнар. Вы не выключаеце з'яўленне, ну, так званага прарасійскага кандыдата ці стаўленіка Крымля? Не ведаю, наколькі гэта будзе стаўленнік Крымля, але думаю, што гэта будзе, што будзе прарасійскі кандыдат і не спарынг партнёр як Гайдукевіч, да, калі гэта ўсім ясна, што гэта так нейка, ці Улаховіч, напрыклад. Гэта будзе нейкі так, будзе нейкі прарасійскі кандыдат, і хутчэй за ўсё гэта будзе хтосьці з атачэння Лукашэнкі, і ён пойдзе на выбары менавіта з прарасійскімі месаджамі, і ў яго ёсць вялікія шансы менавіта з-за таго, што сітуацыя складаецца так, як яна складаецца. Людзі не бачаць у сябе рэсурсаў ці энергіі змяніць Лукашенка самім. Яны ў гэта не вераць. Яны не вераць у тое, што Еўропа можа змяніць Лукашенка, і вось тое, што прарасійскія настроі растуць па ўсёй Беларусі, па ўсіх рэгіёнах, гэта таксама не сакрэт. І людзі думаюць, што прыйдзе Пуцін і зменіць Лукашенка на кагосьці, хто можа будзе не ідэал, але ўсё ж будзе лепш, чым ён. Як вы сабе ўяўляеце з'яўленне і нармальную дзейнасць выбарчую такога кандыдата? На яго ж абрынецца уся
пачынаючы з інфармацыйнай машыны, пачынаючы ад незалежных СМІ, якія за незалежнасць і суверэнітэт Беларусі 100%, і працягваючы нават дзяржаўнымі СМІ на чале з БТ і Беларусь сёння. Я ўжо не кажу пра адмінрэсурсы і гэтак далей. Усе прарасійскія магчымыя арганізацыі, дзе яны, дзе РНЕ так званая, дзе астатнія, хто нейк казаў пра тое, што давайте мы ўвойдзем у Расію. А гэта насамрэч не мае ніякае значэння. Таму што у сітуацыі, калі людзі не вераць Лукашенка, яны не будуць верыць і дзяржаўным медыа. Ведаеце, вось самае галоўнае пытанне, на якое павінны адказаць кандыдаты на прэзідэнцкіх выбарах 2020 года, так, гэта пытанне, якія будуць адносіны з Расіяй. І вось той чалавек, які зможа на гэта адказаць, не мае значэння, што там у яго супраць яго будуць там дзяржаўныя СМІ ці незалежныя, гэта ніхто не будзе слухаць. І па-другое, я б хацела сказаць, што давайте паглядзім вось на рэгіёны і на менавіта рэгіянальную эліту, на сілавікоў, на адміністрацыі і гэтак далей. Людзі таксама стаміліся ад Лукашенка. І менавіта яны стаміліся ад Лукашенка не таму, што ён там за Еўропу ці за Расію, а менавіта за сваёй непрадказальнасці. Чалавек прыбегае, пачынае там бегаць усюды, так, і у цябе ёсць там нейкі свой там лад працы, ты там сабе там неяк будуеш там вось свае адносіны з гэтым там горадам, там нейкія праблемы вырашаеш. І тут прыязджае Лукашенко і пачынае ўсё гэта руйнаваць. І немагчыма падрыхтавацца нармальна. Таму я думаю, што вельмі вялікую... Вось заўсёды, калі мы кажам пра сістэму ўлады Лукашэнкі, ведаеце, яна заўсёды выглядала такім, як каменная сцяна. Гэта выглядала, што вось уся сістэма, яна так пабудавана, што усе ад Бешанковічаў да Менска, яны ўсе за Лукашенко. І мы заўсёды думалі, і гэта было памылкай, што у гэтых людзей няма ідэнтычнасці. Ніякай нацыянальнай ідэнтычнасці, яны там заўсёды арыентаваныя на тое, куды пойдзе Лукашенко, туды пойдуць яны, але гэта памылка. У іх ёсць пэўная ментальнасць, у іх ёсць пэўная ідэнтычнасць, і зараз для гэтых людзей Лукашенко пачынае вось выглядаць чужым. І вось гэтая, напрыклад, сітуацыя з курапатамі, зразумела, што для большасці гэтых людзей яны людзі з БССР. І зразумела, што яны там, у прынцыпе, ну, так шкадуюць там пра савецкую ўладу, там шмат для каго і Сталін такі нармальны, да? Чалавек, і вось такі добры там кіраўнік дзяржавы, гэта ўсё зразумела. Але вось ёсць нейкія пэўныя рэчы, вось крыжы чапаць нельга. І вось калі вось зараз Лукашенко таксама зрабіў яшчэ адну палітычную памылку з гэтым суботнікам, да, гэта каталіцкая Пасха. Гэта не праваслаўная Пасха. Але тое, што ён выгнаў гэтых всех людзей на вуліцы, працаваць на суботніку, а вы ведаеце, як на суботніку працуюць? Это там людзям далі гэтыя мётлы, яны там адзін раз там штосьці там гэтую мятлу там пастаялі з ёй і насамрэч паміж сабой размаўляюць. Вось мы першыню пачулі, што пра Лукашенка людзі кажуць, прычым на розных узроўнях, што ён сатаніст. А гэта вельмі важна. Вось людзі лічаць, што ён свой, ён на іх баку, ён, ну, як заўсёды казалі, наш Саша. Гэта вельмі часта было, можна пачуць, асабліва ў вёсках. Наш Саша, да? Там, вось ён наш прэзідэнт. А зараз людзі кажуць, сатаніст нейкі там з крыжы там чапае, там на Пасху ўсіх выгнаў, там штосьці там яшчэ робіць. І вось гэты разлом, ён пачынае вось рабіцца ўсё больш і больш. І таму я думаю, што калі мы кажам пра расійскага кандыдата, асабліва вось сатачэнне Лукашэнкі, а я думаю, што Расія не выберэ нікога там з апазіцыі. Тут нельга там баяцца, што там хтосьці там будзе, там не ведаю, там прарасійскі. Яны будуць менавіта працаваць з уладамі, з элітамі, і гэты чалавек выйдзе, і я думаю, што вся структура, яна пачне працаваць на гэтага чалавека. Мы перарвемся на невялічкую паузу. Я нагадаю, што ў нас у гасцях кіраўніца кампаніі «Наш дом» Вольга Карач, і мы гаворым пра будучыя электаральныя кампаніі. Зміцер Лукашук, сумесны стрым, Еўрарада і Е-прамова. Вернемся праз хвіліну.
Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны наша справа. Вітаю каротка пра асноўныя падзеі. На Наваполацкі нафтан пачалася пастаўка нафты, якая адпавядае тэхналагічным стандартам. Сыравіна пастаўляецца па паўночнай галінцы нафтаправоду «Дружба». Пра гэта інфармуе Белта. Аб'ём прапампоўкі забяспечвае працу вытворчых магутнасцяў, але на зніжанай нагрузцы, сказалі на нафтане. Між тым, на мазырскім НПЗ сітуацыя застаецца ранейшай і якасць пастаўленай нафты пакуль што не палепшылася. Як Еўрарадыё паведамляла, на мінулым тыдні якасць нафты з Расіі рэзка пагоршылася. У ёй адзначаецца высокае ўтрыманне хлорарганікі, і гэтае ўтрыманне выводзіць са строю абсталявання. МЗС Беларусі запрашае Ілона Маска прыехаць у Мінск. Для тэставання сэрвісу аўтаномнага таксі «Робатаксі» запрашэнне з'явілася ў твітэр-акаунце знешнепалітычнага ведамства. Вядомы амерыканскі бізнесовец пакуль не дае адказу. 22 красавіка заснавальнік Тэсла заявіў, што сэрвіс беспілотнага таксі ён плануе запусціць у 2020-м. У ягоных планах выпуск на дарогі мільёна робатаксі, аўтамабіляў без руля і педаляў. Гэта павінна перавярнуць цывілізацыю, абяцае Ілон Маск. Невялікая воблачнасць чакаецца ў Беларусі і заўтра, 25 красавіка, але сіноптыкі кажуць, што ў нашу краіну ідзе гарачае навальнічнае надвор'е. Тэмпература паветра можа сягаць 27 градусаў вышэй за 0, і навальніцы прыйдуць досыць рана. Святлана Адзінец, служба інфармацыі. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. І мы працягваем размову з Вольгай Карач, абмяркоўваем, як, на яе погляд, будуць праходзіць будучыя парламенцкія і прэзідэнцкія выбары. У першай частцы нашай праграмы Вольга выказала такую упэўненасць, што падчас прэзідэнцкіх выбараў 2020 года абавязкова з'явіцца прарасійскі кандыдат. І гэта будзе не Александр Лукашенко. Вольга, не сакрэт, і мы уже не раз з вами пра гэта казалі, што менавіта вас у свой час называлі такім, ну скажем так, можа прарасійскім, не прарасійскім, но такім палітыкам, які глядзіць часта на ўсход. Так можа вы станеце гэтым менавіта прарасійскім кандыдатам? Ведаеце, гэта немагчыма. Чаму? Таму што тыя каштоўнасці, якія ёсць у нашай арганізацыі ці ў нашай камандзе, у Расіі за шмат якія гэтыя каштоўнасці прадугледжана крымінальная адказнасць. І тут атрымоўваецца, ці мы адмаўляемся ад гэтых каштоўнасцей, ці не адмаўляемся. Вы будете дзейнічаць па законах Беларусі, у адпаведнасці з законамі Беларусі, а там вам скажуць, што вы тут са сваімі каштоўнасцямі, гэта вашы праблемы, давайте там за Кремль, за Москву. Ведаеце, гэта, я ўжо казала пра тое, што гэта такі выбар як выбар цывілізацыі, куды ідзе Беларусь. І тут Расія зараз, яна таксама шукае свой шлях. І гэта вельмі цікавы працэс, і за ім вельмі цікава назіраць з Беларусі. Можа, мы занадта блізка знаходзімся, і было б цікавей назіраць за гэтым працэсам там адкуль-небудзь там з США, напрыклад, не так блізка, але Расія шукае сваю ідэнтычнасць, і яна ідзе, вось у яе ёсць такі пэўная, на мой погляд, вось адмова ад еўрапейскіх каштоўнасцей, менавіта вось як яе выбар, што мы не Европа. Вось для Беларусі гэты выбар трэба будзе зрабіць і сказаць, мы Европа ці мы Расія, ці, ну, скажам, тыя каштоўнасці, якія там зараз спрабуе там развіваць Расія. І вось гэта вельмі цікава, таму што
Беларусь заўсёды выигрывала, калі можна так сказаць, і нават не Беларусь, Александр Лукашенко. Ён так доўга заставаўся ва ўладзе, таму што ён не рабіў гэты выбар. Ён заўсёды быў такі вось дзесьці паміж, разумееце, паміж гэтых двух гігантаў, і ён, ну вось сказаць, вось, якая палітычная платформа Александра Лукашенко? Ён камуніст, ён ліберал, ён кансерватор, ён сацыял-дэмакрат, хто ён? Ну немагчыма сказаць, таму што ён там сёння камуніст, заўтра ліберал, паслязаўтра там кансерватор, потым яшчэ хто-небудзь, і ён менавіта вось гуляў на тым, што Беларусь гэты выбар не робіць. Але атрымоўваецца так, што ўжо зараз час падыходзіць, і гэты выбар не рабіць немагчыма. І таму, напрыклад, для маёй арганізацыі нам важна ісці ў бок Европы, хаця зразумела, што Европа мае зараз там свае складанасці і гэтак далей, але гэта ўсё ж такі пэўныя каштоўнасці, у першую чаргу гэта пэўныя правы чалавека. Вось Расія зараз, яна адыходзіць ад гэтай канцэпцыі правоў чалавека як канцэпцыі для ўсіх. Разумеете? То есть такое отчувание, что коли Россия не отходила от этой концепции правов человека, то для вас незалежность Беларуси не имела б великой роли. Ведаеце, незалежность Беларуси, гэта таксама для нас гэта мае вельмі вялікае значэнне, але ёсць вось пэўныя памылкі, якія мы разам, уся палітычная апазіцыя, зарабілі за апошнія 25 год. І ёсць пэўны час, невялічкі, праўда, час да прэзідэнцкіх выбараў для пэўнай палітычнай рэфлексіі. Вось для нас заўсёды было, скажем, пытанне палітычнай незалежнасці Беларусі, гэта пытанне, якое не трэба абмяркоўваць, таму што ўсё ўсім і так зразумела. А потым аказалася, што для досыць вялікай групы людзей у Беларусі гэтае пытанне, яно такое адкрытае. І яно, насамрэч, яно, скажем, калі мы кажам пра палітычную незалежнасць, ну, цяжка, канешне, зараз без незалежных сацапытанняў казаць, як многа гэтых людзей, але, я думаю, дзесьці трэці нашага грамадства, для іх палітычная незалежнасць Беларусі, она не з'яўляецца каштоўнасцю. І яны лічаць, што, окей, мы там, нават калі пойдзем у бок Европы, мы ніколі не станем Европай, але вось калі мы пойдзем у бок Расіі, там трохі сітуацыя ў рэгіёнах палепш, для бізнеса лепшыя умовы, вось расійскі рубль лепш, такі больш стабільны, гэтак далей. Аказалася, што вось я шмат сустракаю такіх людзей, для якіх, напрыклад, вось гэта палітычная незалежнасць, яна не мае сэнсу ніякага. І вось гэта самая галоўная, на мой погляд, памылка, што мы не абмяркоўвалі ніколі гэтае пытанне публічна, і мы ніколі не спрабавалі вось зрабіць гэтую публічную дыскусію, навошта людзям гэтая палітычная незалежнасць. Я ведаю, навошта яна мне, ці навошта яна нашай камандзе. А вось што сказаць людзям, якія лічаць, што ў Беларусі сітуацыя гаршэй, чым у Расіі, і лепш з Расіі, чым з Лукашенко, ну вось не ведаю. Гэта аргументы яшчэ трэба знайсці, і іх трэба шукаць. Добра, вы мяне супакоілі тым, што гэтым прарасійскім кандыдатам не будзе Ольга Карач, але вы такі не адказалі на пытанне, ці пойдзеце, ці будете браць удзел у якасці кандыдата ў кандыдаты на першым этапе? Зараз сітуацыя мяняецца вельмі хутка. Таму зараз адказаць на гэтае пытанне мы не можам. Пойдзем, не пойдзем, шмат... Мы палітык Ольга Карач? Да, ну, вырашаю не толькі я, потому что калі мы кажам пра кандыдата ў прэзідэнты, гэта не проста нейкі там чалавек ці асоба, якая там выйшла, там штосьці сказала і кудысьці там ізноў сышла. Гэта пэўныя каманды, якія жадаюць дасягнуць пэўных мэтаў. І калі мы кажам пра прэзідэнцкую кампанію, гэта не гаворка там пра каманду 10 чалавек, гэта гаворка ўжо пра досыць вялікую каманду. І вось, канешне, першае пытанне, калі мы кажам пра кандыдацкія кампаніі ад апазіцыі, хто гэтыя людзі, якія будуць у кампаніі, удзельнічаць у кампаніі 2020 года. Таму што прэзідэнцкія выбары 2015 года паказалі, што людзей не было, каманды былі вельмі слабыя, і сітуацыя зараз нават пагоршылася, і яна пагоршылася драматычна. Калі мы возьмем, напрыклад, мясцовыя выбары 2014 года, апазіцыя у
мясовыя камісіі павыдвігала каля 10 тысяч чалавек. Калі мы возьмем мясовыя выбары 2018 года, гэта ўжо пазней прэзідэнцкі 2015, як вы разумееце, да? Апазіцыя ўжо змагла ў камісіі выдвинуць толькі 3,5 тысячи чалавек, і гэта ёсць праблемай, таму што вось зараз 2019 год, 2020 можна вось гэтую тэндэнцыю там вельмі яскрава праглядзець, і тысячи чалавек для каманды кандыдата недастаткова, асабліва калі гэта апозіцыйны кандыдат, асабліва калі няма доступа да дзяржаўных медыа, пра якія вы казалі, і гэта каманда, яна павінна быць, ну, мінімум там 7-10 тысяч чалавек, і гэтыя людзі вось праявяцца яны ці не праявяцца, ці яны ўсё ж такі пойдуць да прарасійскага кандыдата ў каманду, гэта таксама вялікае пытанне. Дарэчы, я вярнуся да тэмы прарасійскага кандыдата. Вы сказалі, што хутчэй за ўсё гэта будзе нейкі чалавек з атачэння Александра Лукашэнкі. Такім чынам, чыноўнік. Так. Я не прыгадаю... Владимир Макей, напрыклад. Я не прыгадаю апошніх выбараў 2-3, калі не болей, прэзідэнцкіх, каб нехта з бліжэйшага атачэння Лукашэнкі, чыноўнік дастаткова высокага ўзроўня, той жа Макей, які, я сумняваюся, што будзе прарасійскім кандыдатам, каб ён рызыкнуў узяць удзел у якасці кандыдата ў выбарах прэзідэнта. Это першае. Па-другое, рызыкнуў бы нават і з такой пазіцыяй, як прарасійскі кандыдат. Нешта я вельмі моцна сумняваюся, што такі кандыдат, вот менавіта такі, чыноўнік з блізкага атачэння Лукашэнкі з прарасійскімі лозунгамі з'явіцца на выбарах 2020 года. Па-першае, палітычная сітуацыя вельмі змянілася. Усе гэтыя прэзідэнцкія кампаніі, якія былі, ніколі не было сітуацыі, што вось быў такі канфлікт паміж Расіяй і Беларусю. Да, быў пэўны канфлікт, напрыклад, 2010 года. І калі Расія спрабавала запрасіць там апазіцыйных кандыдатаў і размаўляць з імі, усё роўна гэта было больш такі палітычны флірт. Вось у мяне ёсць жонка там, яна там на мяне не звяртае ўвагі, пайду я там паўсміхаюся суседцы, вось яна тут пачне раўнаваць, і ўсё вернецца ізноў, скажем так, як было. У прынцыпе, вось гэта выглядала так. Зараз сітуацыя змянілася. І зараз сітуацыя, вось нават калі паглядзець вось відэа, калі Александр Лукашенко там мае нейкія зносіны ці кажа штосьці Владзіміру Пуціну, то выглядае, што гэтыя людзі сядзяць на похаранах. Ведаеце, што хтосьці памёр. Што, ну так, людзі, якія блізкія партнёры, ці саюзнікі, ці там хто-небудзь яшчэ, якія там ведаюць адзін аднога вельмі даўно і доўга, ну так не выглядаюць. Сітуацыя змянілася, гэта па-першае. Па-другое, усе беларускія чыноўнікі і сілавікі, яны ўсё роўна ведаеце, ізноў-такі, калі вяртацца да сітуацыі з палітычнай незалежнасцю ў Беларусі, для іх все роўна, яны все глядзяць на Маскву. І калі казаць пра палітычную незалежнасць, яны ўспрымаюць незалежнасць Беларусі штосьці такое, як, я кажу, там, з ленінскім прищурам. Ну, мы, конечно, незалежныя, але, ну, вы ж усё панімаеце, да? Ну, вось штосьці такое. І калі вось чыноўнік будзе чуць і бачыць і адчуваць гэтую падтрымку з Расіі, то, канешне, ён пойдзе. Таму што Лукашенко, ён атрымаецца... А хто яго будзе падтрымліваць? Сілавікоў, напрыклад, ну, той жа Шуневіч. Ну, зразумела, што ён будзе падтрымліваць, скажем так, кандыдата, якога падтрымлівае Масква. Там міністр абароны той же самы, таксама. Ну, хто яшчэ? Ну, вакульшчык, ну не ведаю, што будзе рабіць вакульшчык, тут ёсць сумневы, але мясцовыя ўсе адміністрацыі, яны таксама будуць падтрымліваць гэтага кандыдата. Ніколі не была сітуацыя, калі гэта будзе ў першы раз у Беларусі на гэтых прэзідэнцкіх выбарах, калі Лукашенко мае канфлікт са сваёй камандай. І менавіта такі канфлікт, калі ён проста не можа утрымаць уладу. Гэта бачна, нават зараз яго рашэнні, яны выконваюцца неяк дзіўна. Бачна, што чалавека ўспрымаюць, вось, ужо не ўспрымаюць як аўтарытэт. Вот я не ведаю, а вот лёгка так даваць такія прагнозы, а калі яны не спраўдзяцца? Пажывём, пабачым. Ізноў-такі сітуацыя мяняецца вельмі хутка. Я
пра гэта казала. І вось Мяне так і падмывае вот паспрачацца з вами. З мінулага года нет, я маю на увазе спор такі, вот давайте паспорим там, я не ведаю, там на что-небудзь там. На коньяк. На коньяк. Ну давайте. На коньяк, на прарасійскага кандыдата, што ён з'явіцца і што будзе прарасійскі кандыдат. Калі сітуацыя будзе развівацца так, як развіваецца, зразумела, там не з'явіцца нейкі там новы Брексит там дзе-небудзь там у Китаі ці яшчэ што-небудзь, калі не будзе такое моцнага знешняга ўплыва, то будзе прарасійскі кандыдат, і ён будзе з блізкае атачэнне Лукашэнкі. Ну, гэта ўжо, мне падаецца, ну так... Самый верагодны сцэнар. Такім чынам, Вольга Караш сцвярджае, што на прэзідэнцкіх выбарах 2020 года з бліжэйшага атачэння Лукашэнкі якасці кандыдата пойдзе хтосьці на выбары, і ён будзе відавочна прарасійскім з прарасійскімі лозунгамі. Я сцвярджаю, што ніхто з чыноўнікаў не рызыкне на такі самагубны крок, таму спрачаемся на бутэльку каньяку. У якасці сведкаў усе гледачы нашага цяперашняга эфіра. Так, добра. Паспрачаліся. Так, паспрачаліся, а зараз вернемся на заканчэнне ўсё ж такі да рэгіёнаў. Якая палітычная сітуацыя ў рэгіёнах? Вы расказалі пра настроі чыноўнікаў і там розных іншых адказных службоўцаў, а людзі, структуры, наколькі ўсё ж такі ёсць магчымасці, жаданне, натхнення нешта рабіць? У рэгіёнах шмат зараз, калі мы кажам пра настрой людзей, вельмі шмат дэпрэсіі. І людзі не бачаць выйсця, ёсць вялікая праблема з беспрацоўем і вельмі нізкімі заробкамі. Гэта адчуваецца, і бачна, што гэта нарастае, будзе нарастаць і надалей. І калі Александр Лукашенко ўсё ж такі адкуль-небудзь не возьме там шмат грошай і не пачне гэтую сітуацыю вырашаць, то ўжо бачна, што людзі, канешне, зараз, вось ім сказалі выходзіць там на суботніх, яны выходзяць, но гэта ўжо ўсё ж такі штосьці змянілася у тым плане, што вось ведаеце, я яшчэ вельмі добра памятаю 90-е гады, калі Лукашенко толькі атрымаў сваю перамогу. І вось немагчыма было недзе там у Шарзе што-небудзь сказаць там супраць яго, ці там у краме, у тралейбусе, там ну, просто людзі маглі пабіць. Таму што гэта наш Саша, ён такі добры, і людзі яго ўспрымалі неяк вось як чалавека, які можа вырашыць усе праблемы. Вось зараз сітуацыя так змянілася, што, у прынцыпе, калі ў чарзе хтосьці скажа што-небудзь, што гэта наш Саша, то гэта чалавека могуць пабіць. Уже наадварот. І гэтая агрэсія, яна нарастае. Спачатку вось зараз яна выліваецца на сем'і. Вось зараз вельмі шмат такіх бытавых канфліктаў, і гэта бачна нават па статыстыкі, якую дае міліцыя, што людзі проста злыя і пачынаюць гэту агрэсію там скідваць на таго, хто знаходзіцца побач. Але праблема ў тым, што вось гэтыя праблемы яны не вырашаюцца. І грошы становяцца ўсё менш і менш, і тыя, хто ўсё ж такі не задумваюцца пра эміграцыю, а зараз вельмі шмат людзей з'язджае, то гэта неяк будзе, прычым я думаю, што гэта будзе ўсё роўна гэта будзе нейкі сацыяльны ўзрыў, таму што вось дзяржава проста не вырашае праблемы. Яна любую праблему пачынае вось заганяць у такую небачную сферу, каб людзі проста маўчалі, і гэта ўсё накапліваецца, і я такога вось такіх настрояў я ніколі не бачыла. Але я і не назіраю у такім выпадку, калі вот незадаволенасць дзеючай уладай у людзей расце ўсё больш і больш, каб яны неяк падтрымлівалі тады апазіцыю, якая выступае супраць гэтай улады і змагаецца з ёй. Чаму не падтрымліваюць яе на выбарах? Чаму не падтрымліваюць яе, ідучы хаця б назіральнікамі на выбарчай кампаніі? Ведаеце, у нас у краіне палітычная сітуацыя вельмі нагадвае сітуацыю з дамашнім гвалтам. Калі вось есть вельмі моцны аб'юзер гэтай дзяржавы, які ўсіх давіць, і ёсць там ізноў такі маці апазіцыя, да? Ведаеце, калі дзеці потым у сітуацыі дамашняга гвалта дзеці вельмі часта вінавацяць нават не аб'юзера галоўнага, які давіць вось усіх, і маці таксама, а яны вінавацяць менавіта маці, што яна не абараніла. Вось я думаю, што гэта вельмі такі важная псіхалагічная прычына, калі людзі лічаць, што вось апазіцыя не змагла іх абараніць ад усяго, што адбываецца.
Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што ў нас у гасцях сёння была лідарка кампаніі «Наш дом» Вольга Караш, з якой мы паспрачаліся на бутэльку каньяку. Яна сцвярджае, што падчас выбараў прэзідэнцкіх у нас з'явіцца з бліжэйшага атачэння Александра Лукашенко прарасійскі кандыдат. Я ў гэта не веру. Паглядзім. Дзякуй, Вольга. Шкада, што вы пакуль не заявілі пра свой удзел у прэзідэнцкіх выбарах у якасці кандыдата. Вольга Караш, Зміцер Лукашук, сумесны стрым, Еўрарада і Е-прамовы.